Нагадаю, для наших гледачоў распавяду, што Віталь даў прагноз не так даўно пасля таго, як была закрытая мяжа, што мяжа будзе зноў адкрытая неўзабаве. І гэты прагноз спраўдзіўся праз 5 дзён. Маем ужо праз некалькі гадзінаў мае быць адкрытая мяжа. У той жа час эксперты кажуць пра тое, што гэты раунд прайграла Варшава. Прынамсі, так кажа Александр Класкоўскі, палітычны аналітык. Матывуе ён гэта тым, што Варшава зрабіла першы крок па адкрыцці мяжы, не дачакаўшыся саступак Лукашэнкі. Ці сапраўды гэта так? Я думаю, не так уж радикально он мае такое меркаванне, бо на мой допіс, дзе я пісаў, што Варшава не прайграла, і тлумачыў, чаму, ён лайкнуў гэты допіс, так што, я думаю, яго ёсць сумневы, але гэта не галоўнае. Галоўнае, што сапраўды варта было чакаць, што гэта не працягнецца доўга, і мяне здзіўлялі тыя, ну, скажем, аналітыкі, якія думалі, што закрываецца мяжа надоўга, альбо ледзь не назаўсёды. Всё ішло, маім разуменнем, да таго, што гэта доўга не можа працягнуцца, паколькі, ну, гэта такое дзеянне, якое прынасіла шкоду абодвум бакам. Ну, а ў дэмакратычных краінах, калі дыктатура можа, ну, пэўны час дастаткова доўга зачыняць вочы на незадавальненне народа ці на нейкія сацыяльныя і эканамічныя страты, то дэмакратыя не можа себе такого дазволіць. Дэмакратыя ёсць апазіцыя, в Польше вельмі зацятая палітычная барацьба, ёсць свабодная прэса, ёсць эканамічныя інтарэсы, і людзі, якія трацяць у гэтых эканамічных інтарэсах, пачынаюць вельмі гучна пра гэта казаць не толькі на мяжы, но і ўвогуле паўсюль. Так што Польша паспрабавала гэты інструмент, як ён працуе. І тут важна, што некаторыя нашы, ну, напрыклад, вось, група Балкунца, Цыпкалы лічыла ледзь не, ну, цэлы ёсць рух, такі ультыматум. Зачыніце мяжу, Лукашенко на наступны дзень адразу выпусціць іх палітвязняў. І што мы бачым? Што гэты інструмент на самой справе не такая там чароўная палачка, як думалі некаторыя. Польша паспрабавала гэта, ну і убачыла эфект, напэўна, сапраўды не такі, як Варшава разлічвала. Урэшце, я лічу, што, ну, нейкія дамоўленасці закулісныя ёсць, і мы, магчыма, бліжэйшыя дні іх пабачым, ці з пункту гледжання вызвалення палітвязняў, з пункту гледжання, безумоўна, зніжэння мігранцкага крызісу. Калі зусім беларускі бок нічога не зробіць у адказ на гэта рашэнне польскага боку зноў адчыніць мяжу, то я не пазайздросціла бы цяперашняму польскаму, так сказать, ураду, на яго накінуцца і прэса, і апазіцыя, гэта будзе не вельмі прыемна. Вот, дарэчы, што датычыць мігрантаў, польская памежная ахова паведамляе, вот апошнія дні, 23 верасня 50 спробаў парушэння мяжы, 19-21 верасня 330 спробаў, то бок мы бачым, што гэтыя спробы працягваюцца. А што датычна магчымага вызвалення Анджэя Пачобута, што таксама выстаўляецца Варшавай, гэтага можна чакаць? Ну, хацелось бы. Тут відавочна было, што не будзе такога, што спачатку Лукашенко вызваліць Пачобута, а потым Варшава адчыніць мяжу. Бо Лукашенко, ну, явна сяго яшчэ, ну, скажем так, неприязнасцю, мягко скажем, а можа і ненавісцю да Польшчы, да сяго польскага, ён бы это ўспрымал як то, што его любимое слово нагнули. Я думаю, тут калі змаглі яны дамовіцца, то спачатку мы адкрываем мяжу, потым вызваляецца Пачобут. Гэта не гарантавана, но я бы даў гэтаму даволі вялікі працэнт, што ў бліжэйшыя тыдні, магчыма, да 7 лістапада, ведаеце, афіцыйны Менск любіць такія святы і такія даты, Пачобут будзе вызвалены. Паўтаруся, калі ён не будзе вызвалены, тады, ну, просто перад там беларускім, польскім грамадствам, ну, пастае пытанне, навошта тады рабіўся гэты крок, гэты інструмент падключаўся, і навошта ён быў вернуты, прыўзняты, калі, ну, Варшава нічога не дабілася. Я даю этому даволі малы працэнт. Віталій, а як ты ацэньваеш ролю Кітаю ў гэтым? Ці сапраўды краіна паўплывала на закулісныя дамоўленасці, ці ўсё ж такі Польшча і Беларусь маглі самастойна гэты інструмент запрацаваў, уласна, і цяпер... Думаю, без Кітая ён бы не запрацаваў, то відавочна. Мы маем ужо вопыт, калі год назад тагачасны прэзідэнт Польшчы Дуда ездзіў у Кітай, пасля гэтага Беларусь рэзка знізіла, скажем так,
маштабы мігранцкага крызісу. Там некалькі месяцаў назіралася зніжэнне гэтых лічбаў. І тут, безумоўна, Кітай згуляў важную ролю, паколькі яны, кітайцы, убачылі, всім было бачна, што сам на сённяшнім этапе вельмі кепскіх адносінаў Менск і Варшава не могуць дамовіцца паміж сабой. Яны, адпаведна, две дэлегацыі, мы все это ведаем, паведамлялі, міністр замежных справ Китая прыехаў у Варшаву, а другі кітайскі чыноўнік, член Палітбюро, прыехаў у Менск. І ясна, што і там адним з асноўных была размова пра мяжу, бо гэта все-таки незначная частка всего китайскага экспорту, это всего 4-5% праз чыгуначны транспорт, але разам з тым гэта 25 мільярдаў даляраў у год. І калі так чыста абстрактна падлічваць гэтыя дні, якія был прастой, гэта прынеслі шкоду на 500-600 мільёнаў, падлічылі. Гэта немалая сума. І гэта, скажем, невядома, чы там агулам страты і кітайскія, і тых заходніх партнёраў. Я думаю, тут і гэта, конечно, не гучала, бо ёсць салідарнасць еўрапейская, но магчыма, што умоўныя Париж, Брюссель і Берлін таксама не былі ў захапленні ад гэтага польскага кроку. Маецца на увазе, што, конечно, у вас праблемы з Беларусью, вырашайце, но вы же это не всерьез, вы же это ненадолго. Так, вот акурат, ты узгадываешь іншыя еўрапейскія сталіцы, якія маглі быць тут прывязаныя да вырашэння гэтага супрацьстаяння паміж Менскам і Варшавай. Тым не менш, мы бачым, што звярнуліся да Китаю, і менавіта Китай уплывае і вырашае. То есть это прызнанне палітычнай сілы ў міжнародных пытаннях. Безумоўна, калі ўж казаць пра нашых калег, палітолагаў, вось Павел Вусов напісаў такі допіс, што вось так шкада, атрымліваецца, што Кітай улазіць паміж справы паміж еўрапейскімі дзяржавамі, і гэта сведчанне яго росту, яго ўплыву. А што б вы хацелі? Это реально на сёння другая эканоміка ў свеце, па пакупніцкай здольнасці першая эканоміка ў свеце, ён нарошчвае сваю палітычную вагу. І тут у дадзеным нашым аспекце ёсць рэчы, калі яго адштурхоўваюць, не пускаюць, а Беларусь і Польша самі яго прыцягваюць. Асабліва Беларусь сваім вялікім каменем, сваім палітычнымі праектамі. Беларусь вступила в Шанхайскую организацию супрацоўніцтва, якая де-факто на сёння пракітайская арганізацыя. А Польшча, мне здаецца, я глядзеў статыстыку, значна часцей, чым любыя іншыя еўрапейскія лідары, сустракаецца з кітайскімі палітыкамі. Ці яны сюды, ці польскія палітыкі в Кітай. Так што, менавіта улічваючы беларускі фактор, мне здаецца, Варшава вымушана тут супрацоўнічаць з Кітаем, і яна бачыць, што это працуе, яна бачыць, што Кітай можа паўплываць на Менск, таму яна хоча гэты кітайскі трек трымаць адкрытым і, безумоўна, не наносіць себе шкоду, отвергаючы Кітай. І акрамя Китая яшчэ адразу хочацца ўзгадаць Расію. Акурат 25-го пачнецца двухдзённы візіт Лукашэнкі ў Расію, запланаваная сустрэча з Пуціным. І так трошачкі это сімвалічна можа выглядае. У дзень, калі будзе адкрытая мяжа, мае быць сустрэча з Пуціным, не? Так Лукашенко перабывае павестку, а можа быць будзе прасіць дазволу знізіць мігранцкі кризис, напруженность на меже? Я не думаю, што Расія будзе вялікім захапленнем ад нейкага палепшэння адносінаў афіцыйнага Менску і Варшавы. Гэта першае. Другое, Расія, безумоўна, на то, што мы бачым апошнія тыдні, будзе працягваць свае гібридныя ваенныя правакацыі. Гэтыя дроны, якія, як зараз яшчэ ўсё больш высвятляецца, сапраўды лецелі з тэрыторыі Расіі і амаль не закраналі, там вугал Брэсцкай вобласці закранулі, лецелі на Польшу, але замазаць пры гэтым Беларусь — гэта стратэгічная задача Расіі, каб, не дай Божа, там Беларусь не заставалася. А беларускія ваенныя мы ўжо бачым, што яны заяўляюць: мы толькі дапамагалі палякам збіваць дроны, в сэнсе паведамлялі інфармацыю, гэта, але мы тут ні пры чым. Так што ў гэтым сэнсе, конечно, інтарэсы разыходзяцца. А сустрэчы, яны ў іх пастаянна адбываюцца. Нема там 2-3 месяцаў, каб яны не сустракаліся. По 8-10 разоў на год, так што гэта сустрэча, мне здаецца, запланаваная. Так, акурат, там будзе глобальны атамны форум, і гэта не тая сустрэча, калі адмыслова Лукашенко летіць на сустрэчу з Пуцінам. Так, то не то, што там надзвычайнае. Так, што яшчэ датычна стасункаў Варшавы і Менску? Ці мы можам чакаць, што акрамя
тых вот зачыненых амаль 2 тыдні таму пераходаў будуць адчыненыя ўсе. То бок мы вернемся яшчэ да ковіднай сітуацыі, калі будзе і спалучэнне чыгуначнае, пасажырскае, то бок будуць унармаваныя яшчэ больш стасункі. Ці гэта магчыма? На мою думку, вельмі малаверагодна, няма ніякіх для этого падстаў. Тут есть пытанне с одним пераходам. Калі памятаеце, все афіцыйныя асобы Польшчы заяўлялі, што як вызваляецца пачобут, то мы открываем той пераход. Бобровники, здаецца, так, не памыляюся, бобровники. І цяпер пастае пытанне, вызваленне пачобута, калі яно адбудзецца, яно будзе залічана як адказ на тое, што межа была зачынена, а зараз адчынена, ці все-таки гэтае слово пра пераход бобровниках на пачобута, яно застаецца. Але, падставу для нейкага, скажем, кардынальнага палепшэння беларуска-польскіх адносінаў не відаць, няма ніякіх. Канешне, зараз, калі ёсць беларуска-амерыканскі трэк, трэк афіцыйнага Менскага з Трампам вакол закладнікаў і зняцця санкцыяў, палякі хацелі бы натуральна не ўпусціць гэты момант і, магчыма, наладзіць пры гэтым нейкі, можа быць, пераважна закулісны, такі не вельмі публічны беларуска-польскі трэк. Бо ёсць менавіта гэтыя пытанні, пра якія мы казалі, і мігрантскага крызіса, і правакацыяў, і памежнага, скажем так, кантролю над нейкімі такімі рэчамі. І плюс, все-таки Лукашенко рэальна, як яго не раз, скажем так, ён выкідае гэта, нават апошняя рэпліка, калі ён казаў, што Польша это зрабіла, бо за імі стаіць, як там вырыцаўся, нейкі коннік, там, маецца на ўвазе, што ЗША за імі стаіць. Ён сказаў, што Польша з'яўляецца канём скакуном. Такое. І, колькі я чытаў в польскай, так сказать, прэсе польскіх аналітыкаў, яны все, не кабрыліся асабліва гэтай фразай, бо Варшава тут яны заяўляюць, прымае рашэнне самастойна, і сапраўды тут ніякага асабліва амерыканскага інтарэса не відаць, каб па такіх дробязях Амерыка дзёргала Кітай, это не тое. Это, безумоўна, было самастойнае рашэнне Варшавы, але Лукашенко-то ён не толькі там паводле запісак нейкіх там аналітыкаў, якія на яго працуюць, а сам па сябе ён, безумоўна, лічыць, што там і вся Европа, і Польша, яны нейкія калоніі там ЗША і выконваюць толькі іхнюю ролю. І ў гэтым сэнсе, калі Варшава там пераступіць праз сябе і будзе спрабаваць наладзіць нейкі, дыалог это надта шырокае слово, но нейкі пачатак нейкіх дамоўленасцей асцярожных, то Лукашенко, магчыма, будзе ўспрымаць это як заданне штатаў і, добра, я адгукнусь на это, думаючы, што гэта зноў-такі прывядзе яго да нейкіх лепшых адносінаў з ЗША і з Трампам. Да, і тут таксама, надзея. Але тут таксама трэба памятаць пра тое, што Караль Наўроцкі, прэзідэнт Польшчы, ізноў жа на Генасамблеі згадвае Беларусі, кажа пра тое, што падтрымка дэмакратыі ў Беларусі гэта прыярытэт для Польшчы. Дзякуй за гэтую размову. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў быў нашым госцем.